Добрый вечер, шановные телегледачи. Мы рады зноў сустрэцца з вами ў тэлекавярні «Вячэрні Віцебск». Всім добрый вечар, вітаю цябе таксама. Вітаю, Іван. Так, вось прайшоў год, і годы як не было. Я столькі памятаю, што мы так вот пыталіся, як недзе ў красавіку летась так сустракаліся сапраўды. Святкуюць зараз усе каталікі свету, напэўна, самае вялікае свята, гэта Вялікдзень. Сёлета такая вялікая разбежка. Каб пачыць, я не ведаю, каб перавесці дух. Ну так, так. І традыцыйна мы сустракаемся, канешне, з нашымі гасцямі, каб адсвяткаваць разам з вами. Ну а хто госці, я думаю, што вы ўжо здагадаліся, але зараз пазнаёмімся. Сябры, у нашай студыі жаданы госць, як заўжды, у нас Олег Будкевич, біскуп Віцебскі, і Віктор Місевич, канцлер Віцебскай дыяцэзіяльнай курыі. Добрый вечар. Добрый вечар. Віншуем. Хвала на векі. Христос уваскрос. Так, сапраўды уваскрос. Я думаю, што, Олег, як заўжды, мы будзем абмяркоўваць тэмы такія глыбокія, але спачатку звернемся ўсё ж непасрэдна да свята Вялікадня. Ну, напэўна, бо сёння у каталіцкім касцеле перажываем ужо другі дзень велікодных святаў. І як для ўсяго свету, тое, што вельмі трafна заўважылі на пачатку, гэта сапраўды найважнейшая падзея у гісторыі ўвогуле чалавецтва — воскресенне Хрыста, воскресенне добрага пастара, таго, хто прыйшоў у гэты свет, каб вывесці чалавека з няволі. Сутнасць свята Пасхі — это вызваленне чалавека з няволі граху, зла, падпарадкаванасці, з нейкім залежнасцям у жыцці, агульна кажучы. Таму гэта свята, якое дае надзею, дае такую перспектыву будучыні чалавека. І, як кажам, у веры не толькі перспектывы нейкай добрай, прыгожай тут на зямлі, а перспектывы перадусім жыцця вечнага. Христос уваскрос з памерлых. І гэта праўда нашай веры, якую вызнаем і якую вось зараз у гэтым часе святкуем. Ну, вы ўжо сказалі, што гэта вызваленне ад граху. І сёння, паспрабуем, што паспеем, таму што абмежаваны, канешне, у часе. Паспрабуем абмеркаваць грахі, запаведзі і супярэчнасці, у нашым, скажам так, звычайным чалавечым жыцці. Ну, я думаю, што спачатку трэба распавесці пра матэрыю граху, што гэта такое грэх, а потым ужо пойдзем да запаведзяў і разбірацца. Паняцце, якое, сёння не ёсць ужо чымсьці новым. Паняцце граху, яно, зрэшты, спадрожнічае чалавеку, на жаль, амаль з пачатку яго стварэння, а больш дакладна з моманту, калі чалавек перастаў быць паслухмяным Богу, перакрочыў тыя нормы, правілы, якія былі закладзены ў людскую натуру. І так, як гэта акрэсліваем у навуцы каталіцкага касцёла, грэх — гэта свядомае і дабравольнае парушэнне запаведзяў. Таго закона, паводле якога чалавек быў створаны, паводле якога павінен функцыянаваць, каб жыццё яго было жыццём чалавека. І грэх, які сёння, на жаль, можа часта ўспрымаецца чымсьці такім не вельмі сур'ёзным. Канешне, гэта вынікае таксама ўвогуле з веры ў Бога, але гэта сапраўды вельмі паважная рэч, трагічная рэч для чалавека. Бо яго наступствы, тое, што фактычна сёння псуе нам жыццё, не толькі тут на зямлі, тое, што нас, чалавека, найбольш пужае, баімся перадусім смерці. І вось гэта якраз тое першае наступства, адно з наступстваў граху. Тое, што чалавек, які створаны ад пачатку быў да вечнага жыцця, ён, на жаль, мае прайсці праз тое, што называем сёння смерцю. Але найважнейшай небяспекай і трагедыяй для чалавека стала тое, што мы страцілі сувязь з Богам. Як гэта нам апісвае Святое Пісанне ў кнігі Быцця, што пасля грэхападзення чалавек быў выгнаны
з раю мы страцілі эту сувязь з Богом, хоць у нашай натуры гэтае прагненне пошука Бога, яно засталося. Вось адсюль наша рэлігійнасць, якая ў вельмі розных сітуацыях праяўляецца. Чалавек — это істота само па сабе рэлігійная, да? Тое, што між іншым, чым адрозніваемся ад жывёлаў. Вось. І тое, што называем забабонамі, да? Розныя нашыя вераванні, да? Бо чалавек шукае падсвядомай нейкай вось падтрымкі вышэйшай духоўнай. Вось. І таму, калі мы кажам пра веру, тут трэба адрозніць, да? Яшчэ у што чалавек верыць. Ну, вось, між іншым, кажучы пра грэх, як мы ўжо згадалі, які ёсць парушэннем закону, запаведзяў. Да? І вось першая сярод запаведзяў, да, якую Бог даў чалавеку, яна гучыць як «Не май іншых багоў апроч мяне». Сёння, можа, для нас это не выдаецца чымсьці такім ўжо і катастрафічным, але гэта першая запаведзь. Да? Калі мы маем гэту здольнасць веры, да, прыняцце чагосьці, чаго не можам адразу заўважыць, да, да чаго не можам дакрануцца, вось адсюль у нас вынікае такая магчымасць ствараць сабе багоў. Мы амаль на кожным кроку гэта робім. Ну і найчасцейшы варыянт, найбольш выгодны нібыта для чалавека, гэта самому стаць на месца Бога. Зрэшты, тая прапанова, якая была дадзеная чалавеку з спакушальнікам, да, злым духам, што не трэба табе слухаць Бога, да, это неправда, што ён табе кажаць. Будзеш сам як Бог, інакш кажучы, вырашаць для сябе, што ёсць дабро, што ёсць зло. А вось гэты пошук куміраў, вось нейкі такі фанаты... Гэта ўжо наступны этап. Гэта не тое, не? Не ствары сабе куміра. Не ствары, так, гэта ў пэўным сэнсе, бо ідзе мова пра ідэал. Да, і калі кажам, што чалавек — это істота ўсё ж такі сапсаваная. Канешне, это не азначае, што мы не павінны кіравацца, мець нейкі аўтарытэт у жыцці. Бо чалавек са сваёй натуры ёсць істотай добрай, і ў нас шмат добрага закладзена. Ось, і зрэшты, апостол Павел, як чытаем у Святым Пісанні, ён кажа, што я магу быць вашым аўтарытэтам, да? Глядзіце на мой прыклад, да? Хоць перадусім, у першую чаргу для чалавека найвышэйшым аўтарытэтам з'яўляецца створца, з'яўляецца Бог. Для нас Бог, які прыйшоў у людской натуры, Езус Христос. Ось. І таму Бог — гэта паняцце такога пэўнага, ну, гэта паняцце абсалюту. Ось. Мы не можам прыпісаць гэтых якасцяў нейкаму стварэнню. Тое, аб чым, дарэчы, апостол Павел кажа ў пасланні да рымлянаў, да, што мы не можам пакланяцца, мы не можам звязваць сваёй канчатковай надзеі з нейкім стварэннем. Вось што азначае язычніцтва, з якога нас ахрысцілі ўжо больш 1000 год таму назад. Да, это вераванне ў стварэнне. Да, і вось першая запаведь нам кажа, каб што чалавек створаны для таго, каб верыць, да, і мець найвышэйшы аўтарытэт не ў стварэнні, але ў створцы. Таго, хто гэты свет, хто гэты свет стварыў, бо чаму? Да, бо мы створаныя на вобраз і падабенства Божае. Ну вось, пойдзем далей яшчэ, непасрэдна такімі з чалавечымі прыкладамі. Адна з запаведзяў кажа пра тое, што трэба шанаваць сваіх бацькоў. Але ёсць такія выпадкі, прыклады з рэальнага жыцця абсалютна, да? Мы ўжо папярэдне абмяркоўвалі. Вось ёсць такая знаёмая у мяне, у якой бацькі, ну, скажем так, ну, не любяць свайго дзіцёнка, і як гэта не ведаю нават так літаратурна прыгожа сказаць, але, ну, як ёсць, гнабяць усё жыццё, і нават калі ўжо іх дачка дарослая, дабілася шмат чаго ў жыцці, прыгожая, разумная, і яна ўсё роўна застаецца для іх нейкай, ну, не ведаю, не пачварай, але гэта ўсё роўна, як кажуць зараз, Ваня, як гэта, булінг. І вось праз тое, што бацькі заўжды яе зневажалі, здзекаваліся з яе, яна гэта атрымала яшчэ і ў школе, і вось зараз яна кажа, як я магу іх шанаваць, калі яны і далей працягваюць, што, ну, нешта яна вось... Ну, якім-то цудам яна стала і разумнай, і... Вось, да, разумнай, але яны гэтага не прызнаюць і працягваюць гэтую траўлю далей. А гэта ўжо дарослы чалавек. Ну, і гэта чалавек, які выхоўваўся ў сям'і, ну, у якой не было да яе любові абсалютна.
Ну і ось Як тут шанаваць бацькоў, як разбірацца вось з і гэтым? ў гэтай сітуацыі мы між іншым бачым адзін з такіх прыкладаў альбо доказаў існавання граху, існавання сапсаванасці граху, які сапсаваў людскую натуру. І тыя прынцыпы, да, якія былі закладзены ад самага пачатку, якія павінны функцыянаваць. В прынцыпе, сярод якіх галоўным з'яўляецца любоў, ён таксама, на жаль, быў сапсаваны праз грэх. Ну і нездарма, да, адна з запаведзяў, якая ўжо датычыцца непасрэдна адносінаў паміж людзьмі, якраз распачынаецца «Шануй бацьку свайго і маці сваю». Ну, гэта зразумела, лагічна, бо калі б не было бацькоў, ну, то мяне не было б у гэтым свеце. Балючым момантам з'яўляецца тое, што бацькі, ну, застаючыся людзьмі, таксама недасканалымі людзьмі, яны не заўсёды могуць у поўні рэалізаваць вось гэтае сваё пакліканне, даць тое, што павінна менавіта любоў. Тут, вядома, прычын ёсць, ну, вельмі шмат. Да? У кожным канкрэтным выпадку трэба гэта разглядаць індывідуальна. Але тое, што датычыцца захавання гэтай запаведзі, тут можам гэта аднесці яшчэ да аднаго навучання Езуса Хрыста, таксама вельмі непростага. Да, ось такі моманты складаныя, да, якія вельмі цяжка прыняць без, ну, пэўнай падрыхтоўкі. Сярод навучання Езуса Хрыста ёсць такі момант «любіце ворагаў вашых». Гэта цяжка казаць, ну, назваць бацькоў ворагамі. А хоць, як бачым, у гэтым прыведзеным тут прыкладзе, вось тыя такія моманты можам у пэўным сэнсе заўважыць. Але што гэта азначае? Тут бацькі ў гэтым прыкладзе, ну, дакладна не сябры. І што гэта азначае ў гэтым выпадку любіць, да, чалавека, які, ну, можа, не мой вораг, але далёка не сябар. Перадусім гэта за чалавекам пакінуць права застацца чалавекам, ушанаваць ягоную годнасць як чалавека. Ну, калі мы гэта адносіцца да кожнага нашага бліжняга, то бацькі ўжо з таго тытулу, што далі нам жыццё, маюць на гэтае права. Маюць на гэтае права. Тут не ідзе мова пра нейкія пачуцці, вядома, тут складана з гэтым. Мы, можа, часта прывязваем ввогуле нашу веру, нашы адносіны з Богом да пачуццяў. Калі яны ў гэтым дапамагаюць, калі ласка, яны могуць мець месца, але часта бывае так, што яны, ну, становяцца такой перашкодай. І вось тут гэтае пачуццё, вядома, ну, калі мяне не любяць, да, не даюць мне тое, што я павінен атрымаць, то цяжка казаць пра нейкія пазітыўныя пачуцці ў гэтым выпадку. Але гэта не азначае, што я не магу праявіць павагі да бацькоў. Што я не магу, разумеючы, пазней уже, вядома, як дарослы чалавек, што, ну, яны таксама людзі, яны таксама могуць памыляцца. І вы яшчэ казалі, што галоўна іх не праклінаць. Ну, увогуле это датычыцца такое, кожнага чалавека. Так. І вось устрымацца ад гэтага, не нашкодзіць, не адказаць злом за зло, у кожным выпадку гэта ўжо будзе праяўленне любові да чалавека. А ось з Віктарам мы размаўлялі, Віктар казаў, што, здаецца, у пасланні Паўла так, што там было сказана «не раздражняйце дзяцей». Так, сапраўды ёсць такая цытата ў Святым Пісанні. Значыць, конечно, тут адносіны людзей это заўсёды дыялог, это два бакі. І трэба пра гэта памятаць. І калі мы гаворым пра веруючых людзей, то трэба, конечно, ад іх чакаць такой мудрасці жыццёвай і з боку дзяцей, которые падрастаюць і глядзяць на сваіх бацькоў як пэўны аўтарытэт, не толькі зрэшты на бацькоў, бо тут таксама можна гаварыць аўтарытэт і святара, духоўнага айца, і аўтарытэт таксама настаўніка ў школе. І вялікае пытанне, наколькі гэтыя аўтарытэты яны актуальныя ў нашым асяроддзі, да? А ўсё-такі не важныя. Так вось, і таксама з боку гэтых аўтарытэтаў мусяць быць мудрыя адносіны да тых дзяцей, якіх яны выхоўваюць. Бацькі родныя, там блізкія сваякі старэйшыя, ці там духавенства, ці там настаўнікі ў школе. Гэта вялікая агромністая адказнасць і мусіць быць пашана з боку адных і другіх таксама. Канешне, большая адказнасць на дарослых. Таму што яны маюць жыццёвы вопыт, яны маюць адукацыю, яны могуць больш стрымліваць нейкія свае адмоўныя эмоцыі і на іх груз Польшы. Гэта не здымае з іх, канешне, ніякай адказнасці. Ну, а калі веруючыя людзі, то яны павінны, канешне, арыентавацца на Святое Пісанне, так як вы і сказалі, все правільна. І да таго ж яшчэ маем Божую ласку, без которой, калі мы говорим пра грэх, это, у маім разуменні, такая пропасць. Калі вы былі ў грах,
то калі падыходзіш да краю гары, а ўнізе пад табой там кіламетр пустэчы, вот, і табе сэрца сціскаецца, і ты не пераступіш ніякім чынам сваімі нагамі. Мусіць быць нейкая знешняя дапамога, каб па паветру перайсці до пропасці. Дык вось Божая ласка нам патрэбна, каб гэтую пропасць, якую з'яўляецца грэх, пераадолець. Бо калі мы гэтага не зробім, ці ў адносінах паміж людзьмі, ці ў іншых нейкіх справах, калі мы будзем дазваляць надзейнасць граху ў сваім жыцці, то губляем сувязь з гэтым абсалютам, пра якога сказаў сёння біскуп. Мы губляем сувязь з самым жыццём, бо Бог ёсць жыццё само ў сабе. Прыкладна так можна паразважаць. А вось скажыце мне, калі ласка, на такое пытанне. Мы зараз сказалі, што дзеці павінны быць удзячны сваім бацькам за нараджэнне, за гэтае жыццё. Потым, як складваюцца адносіны, гэта ўжо адказалі. А магчыма такое, што калі душа чалавека не нарадзілася ў гэтых бацькоў, яна нарадзіцца ў бацькоў іншых. Ну, я пра тое, што не гэтыя бацькі далі жыццё, а, напрыклад, іншыя. Вось як з гледжання рэлігіі. Вельмі цікавая думка. Вельмі цікавая думка. І калі крыху з іншага боку паглядзець вось на гэтую праблему, да, чаму узнікаюць гэтыя канфлікты, не скажу, што з таго, што бацькі не любяць, можа, гэта хутчэй як выключэнне. Ўсё ж такі у натуру чалавека, асабліва бацькоў, закладзена, я называю это інстынктам. Бацькоўскі інстынкт любові, да, і пераважна бацькі яны жывуць для дзяцей. Гэта нават дзесьці на падсвядомым узроўні гэта адбываецца. І праблема якога кшталту часта ўзнікае, што калі у сям'і гэтае дзіцё адно, максимум два, трое, это у нас уже сёння мнагадзетная сям'я лічыцца, то вось гэты патэнцыял закладзены ў чалавека, у бацькоў гэтай любові, ён пачынае выконваць адмоўную функцыю, калі, скажем так, звальваецца на аднаго чалавека. І пазней мы ведаем шмат такіх ёсць прыкладаў, калі дзіцё ўжо дарослае, яно ўжо мае сваю сям'ю. З боку бацькоў пераважна маці, якая патрабуе рэалізаваць на нейкім гэты патэнцыял сваёй любові. Яна пачынае проста уваходзіць у жыццё гэтай сям'і свайго дзіцяці. Добра, калі дазволіць на тое, каб яна выйшла са сваёй сям'і, каб адпусціць гэтае дзіця. І на гэтай глебе вельмі часта ўзнікаюць такія праблемы вельмі паважныя, якія вядуць часта нават да развалу сем'яў. Таму на пачатку Бібліі сказанае, слова Святога Пісання, Бог першае слова, яке скіраваў да чалавека пасля стварэння: пладзіцеся і размнажайцеся. Бо гэта Божы план, паводле якога чалавек павінен жыць. Дарэчы, і зноў ж, калі кажам пра запаведзі, это не штосьці там, што на нас звалілася зверху, невядома адкуль узятае. Бо ў гэтым свеце свет паўстаў з пэўнай ідэі. Сказаў Бог, і сталася. На пачатку было слова, як нам кажа евангеліст Ян. І таму, калі мы парушаем, а што такое грэх? Гэта парушэнне? Чаму пророк, як сказаў ксёндз Віктар? Бо гэта парушэнне пэўнага закону. Гэта знішчэнне пэўнай структуры, якая, вядома, вядзе пазней да хаосу. Мы ўжо сваю гісторыю, гісторыю нашага грамадства, это добра, напэўна, на сабе адчулі, каб мы гэта разумелі, звязвалі гэтыя рэчы. Ўсё ж такі паслухмянасць Богу, у тым значэнні паслухмянасць з натуры, натуральнаму закону, які Бог стварыў. І да чаго вядзе парушэнне, альбо спроба перайначыць, зрабіць яго па-свойму, наступства граху, яно вядзе вельмі часта проста да сапсаванасці жыцця чалавека. А вось, прабачце, калі вы ж сказалі... Хацеў далей проста пайсці ўжо. Зараз пойдзем. Пладзіцеся і размнажайцеся, так? А вось зараз ёсць нават у свеце некаторыя краіны, якія нават абмяжоўваюць колькасць дзяцей, якія могуць быць у сям'і, на заканадаўчым узроўні, ці вось, так, не ведаю, рознымі нормамі, так. Вось гэта як? Вось перанасельніцтва, вось гэта на зямлі, гэта... Чарговае пытанне, якое сёння вельмі часам з якім можам сустракацца, і аргументуюць чым, ту небяспеку нібы перанаселенасці нашай планеты абмежаванасцю сродкаў.
абмежаванасцю ресурсаў, да, якіх нібыта не можа хапіць чалавеку. Святая маці Тэрэза з Калькутты, вельмі вядомая, агульнавядомая ва ўсім свеце святая, якая ў свой час атрымала нават Нобелеўскую прэмію, яна кажа аб тым, што праблема у свеце не ў тым, што не хапае ресурсаў. Праблема ў тым, што мы не ўмеем іх размяркоўваць, не ўмеем імі дзяліцца. Як добра ведаем, што асноўная частка гэтых ресурсаў фінансаў яна сканцэнтравана ў руках невялікай колькасці людзей. Рэшта, як сабе ўжо навучыцца радзіць са сваёй сітуацыяй. Таму праблема не ў тым, што не хапае чагосьці на зямлі. Праблема ў тым, што не ўмеем гэтым падзяліцца. І адсюль, зноў ж вяртаючыся да хрысціянства, да навукі Езуса Хрыста, ён вельмі выразна кажа пра гэта. Тое, што вы ўчынілі аднаму з гэтых братоў найменшых, вы ўчынілі мне. Ось ідэя ўцелаўлення Божага Слова. Ён прыйшоў, каб пражыць жыццё як чалавек, каб навучыць нас ось тым адпаведным правілам, нормам паводзінаў, вось каб менавіта мы не баяліся такіх часта праз нас выдуманых страшылак наконт, што мы тут будзем перанаселеныя, што нам тут не хопіць месца ў гэтым свеце, паветра і так далей. І адсюль, канешне ж, чарговая праблема, на якую папа Францішак звяртае ўвагу на ту ж самую экалогію. Праўда, што мы яе псуем, тут таксама залежыць ад чалавека. Праблема, зноў ж, таксама ў нас, у карыстанні гэтым светам, які, дарэчы, Бог даў нам ва ўладанне, але не для таго, каб мы яго нішчылі, выкарыстоўвалі для сваіх нейкіх амбіцый, але каб мы сцераглі і удасканалівалі гэты свет. Пойдзем далей пра супярэчнасці. А то я разумею, што мы толькі ўзялі адну запаведь і зачапіліся, папрастаць не ўвогуле, так мы можам не паспець. Не крадзі. Адна з самых папулярных. І тут яскравы прыклад з гісторыі, напрыклад, высакародны разбойнік, можна Дуброўскі, можна Робін Гуда. Вось як тут разбірацца з гэтым крадзяжом і разбоем? То бок, як мы ведаем з гісторыі, Робін Гуду прысвечана шмат твораў, кінастужак, але Робін Гуд, ён што робіць? Ён забірае вось гэтае багацце, крадзенае ў бедных людзей, і раздае яго зноў-такі бедным. А там гэтае багацце нажыта такім шляхам няшчырым і нечэсным зусім. Вось як тут судзіць па запаведзі, хочаце Робін Гуда, хочаце Дуброўскага, каго заўгодна. Ён грэшнік... Кстати, еще Юрий Деточкин. Вось, мы таксама абмяркоўвалі, Юрий Деточкин, «Берегись автомобиля». Вось як... Ён на дабрачыннасць грошай пералічваў. Ведаеце, калі імкнуцца апраўдаць такое гвалтоўнае... Ці трэба апраўдваць? Вось давайце такім. Калі спрабаваць апраўдаць такія паводзіны, то можна стаць вельмі на слізкую дарожку. Таму што чалавек сам з'яўляецца аўтарам гэтай ідэі, сам суддзёй самога сябе, і сам выканаўцам, і вырашае, каму ж я магу аддаць, у каго магу ўкрасці. І таксама тут пагроза ёсць вялікага хаосу. І пагроза таго, што ўсё-такі тых, которые пацерпяць, будзе яшчэ больш. Мы маем з гісторыі прыклады. Напрыклад, у нашай краіне бальшавіцкая ідэалогія. Бальшавікі ж таксама хацелі нібы быць Робін Гудамі, праўда? Яны хацелі забраць у памешчыкаў багатых і раздаць бедным. Атрымалася што з'явіўся клас эксплуатаваны таксама і ў бальшавіцкай супольнасці. Таму што людзям усё роўна нічога не належала, а яны мусілі цяжка працаваць дзесь там у Сібіры, канцэнтрацыйныя лагеры, трудовыя лагеры. Ведаеце, поэтому тут трэба зазначыць, што права на прыватную маёмасць, гэта натуральнае права таксама чалавека, это спрадвечнае боскае права, можна сказаць. І пра гэта гаворыць папа Леон XIII яшчэ ў энцыкліцы Rerum Novarum. Вось калі сталі паяўляцца гэтыя ідэі сацыялізма такого скрайняга, марксізма такого, браць і пазней нібыта раздзяліць. Папа выразна сказаў, што гэтага нельга рабіць, таму што гэта вельмі вялікая пагроза, бо чалавек мае права нешта мець. Нават калі на дзетак паглядзім, падары якую-нибудь забаўку, цацку дзіцяці, ўсё гэта ягоная маёмасць, і як цяпер адабраць? Это будзе скандал, крык. Это натуральнае права чалавека штосьці мець. Поэтому калі мы заўважаем у грамадствах нейкі дысбаланс, што ёсць людзі, которые вельмі бедныя, которые терпяць, і ёсць малая колькасць вельмі багатых людзей, то тут мусіць працаваць цывілізаваныя метады.
заканадаўства адпаведнае, Падаткі. так, магчымасць, каб багатыя маглі ствараць дабрачынныя фонды, а за гэтым мець нейкую палёгку ў бізнесе. Ну, многа розных ёсць варыянтаў. І такія прыклады дзейнічаюць сапраўды ў свеце. Вось, поэтому забіраць штосьці, гвалт праяўляць такі, ну, гэта не будзе ў гэтым поспеху. Мы ведаем пра нацыяналізацыю, які адбываюць, та сама Венесуэла. Нацыяналізавалі гэтую всю прамысловасць, там, нафтавую, і што, і краіна бедная. Так ці інакш. Тут трэба памятаць пра прынцып, маральны прынцып, які існуе ў хрысціянстве. Добрай мэты нельга дасягнуць кепскімі сродкамі. Кажучы, граховнымі, калі яны супярэчаць Божым запаведзям, гэтымі метамі мы, у рэшце-рэшт, добрай мэты не дасягнем. Апраўдацца перад Богам шансаў няма. Ну, дзетачкі, напрыклад, я ж аддаваў усё, я ж не сабе. У дачыненні да Бога, калі мы ўжо зараз дакранулі гэтую тэму, апраўдацца ніхто з нас не можа. Вось нашым апраўданнем якраз мы зноў вяртаемся да ідэі, да свята Пасхі. Нашым апраўданнем ёсць ахвяра Езуса Хрыста. Мы маем магчымасць, мы маем заўсёды, тым больш, маем магчымасць атрымаць прабачэнне за тое зло, якое учынілі. Ну, а тым больш, калі была ўсё ж такі добрая ідэя і да канца, найчасцей ёсць так, што мы не да канца разумеем тое, што робім, не да канца усведамляем тыя кепскія методыкі, якімі карыстаемся, не заўсёды бачым зло ў гэтых методыках. Ну, і таму грэх, калі ўжо, скажам, сёння пра яго гаворым, ён мае свае такія пэўныя катэгорыі. Ёсць грэх штодзённы, які мы называем, ёсць грэх цяжкі. Вось, каб здзейсніць цяжкі грэх, трэба мець поўную свядомасць таго, што я раблю, і сваю поўную згоду на гэтае зло. У гэтым выпадку. І таму тут бачым, што гэта трэба мець, ну, сапраўды, такую жаданне зла, да, каб зрабіць сапраўды такі паважны грэх. Найчасцей не хапае аднаго з гэтых складнікаў. Альбо мы не да канца ўсведамляем, што мы робім, альбо не да канца мы робім гэта у добрай волі, у свабоднай волі. Прапаную, пакуль пераварыць інфармацыю, тая, што ўжо ёсць, давайте перарвемся, паглядзім афішу, а потым працягнем абмяркоўваць нашу тэму. Дом кино представляет мультфильм «Рая и последний дракон». Отважной воительнице предстоит покинуть родное королевство, чтобы отыскать последнего в мире дракона и с его помощью вернуть надежду на победу над могущественным врагом. Начало показов в 10:15 и 12:30. Витебский областной краеведческий музей представляет выставку вееров из собрания музея «Замковый комплекс «Мир». Здесь находится одна из самых больших коллекций вееров в Беларуси. И в Витебск привезли экспонаты, сделанные в Европе и Азии. Национальный академический драматический театр имени Якуба Колоса представляет мелодраму «Бабочка-бабочка». Главная героиня – немолодая красивая дама, легко порхавшая по жизни и привыкшая к роскоши. В один день происходит событие, которое заставляет ее вспомнить о своем прошлом. Начало спектакля в 19:00. Працягваем разбірацца з супярэчнасцямі у грэхах і запаведзях. Наступнае будзе такое. Вось ксёндз біскуп ужо сказаў, што ёсць цяжкія грахі, і адзін са смяротных грахоў – гэта абжорства, да? Як тут Ваня засумаваў, як тут быць, напрыклад, людзям, якія працуюць кухарамі? Яны сутыкаюцца з гэтай праблемай кожны дзень. Яны прысвячаюць гэтаму кожны дзень свайго жыцця. І яны вымушаны, ну, не абжырацца, але, ну, ўсё роўна. Усё ж таки надеешься апраўдаць сваю працу, так? Еш пакуль не запяеш. Ну, ведаеце, напэўна, кожная прафесія, кожны від дзейнасці нясе ў сабе пэўную небяспеку для чалавека.
не абавязкова мусіць быць ежа, такі з прыемных варыянтаў, да, гэта небяспекі, з дрэннай умовы працы і так далей. І тут, конечно, не ўсё будзе залежыць ад чалавека, але шмат у чым ўсё ж такі гэта ад нас залежыць. Наколькі мы будзем, нават, ну, калі кажам нават пра таго ж самага кухара, залежыць ад разумення, да, таго, што мы называем цяжкім грахом. Калі кажам пра грэх цяжкі, это тое, што сапраўды несе шкоду здароўю і жыццю чалавека. Зноў-такі усвядомленыя. Так, усвядомленая, вядома. Ну, калі не ўсвядомленая, ёсць аб'ектыўная шкода, да, але можа быць абмежаваная маральная адказнасць у гэтым выпадку. Ну, скажем, у больш распаўсюджаных сітуацыях трэба памятаць, што паесці дасыта гэта не азначае абжорства. І таму мы кажам, час Вялікага посту, які мы... Што Ваня пранесло, да? Палягчала крыху. Пэўнае абмежаванне, канешне, у ежы. Ну і тут таксама ёсць пэўная, напэў, падыход чалавека, да, навучыцца разумець, ведаць самога сябе, да, што якая колькасць ежы мне будзе дастатковай, каб не быць галодным, а што ўжо будзе перабольшваннем, скажем так, гэтай нормы, што будзе весці да шкоды. Ну, як навагоднія святы. Так. Ну, і тут, мне здаецца, здаровы падыход, ён кажа нам аб тым, што, ну, калі я разумею, што гэта шкода. І ў чым камарства, скажем так, граху, што вельмі часта нам прыходзіць праз нейкія моманты, якія на першы погляд здаюцца прыемнымі. І з тым, што беда толькі ў тым, што мы не ўмеем альбо страцілі гэтую магчымасць бачыць абмежаванні. Найчасцей гэта якраз праяўляецца наша духоўная натура, бо дух ён не мае межаў. Калі мы спрабуем этой духоўныя прагненні нашы запоўніць чымсьці матэрыяльным, бо чалавек заўсёды будзе незадаволены. Такая раз ідэя посту ў тым, каб навучыцца абмяжоўваць сябе ў тых рэчах матэрыяльных. Вось Віктор, пакуль мы глядзелі афішу, сказаў, што ксёндз біскуп спец у пастах. Ну, не ведаю, не лічу сябе гэтым спецыялістам, але гэты прынцып, ён сапраўды вельмі карысны. Не толькі ў тым сэнсе, каб нейкім чынам сабе паправіць і падтрымаць там сваё здароўе, і гэта вельмі важна ў такіх рэчах духоўных. Бо дух ахвочае, кажа Святое Пісанне, але маем слабое цела. На гэту тэму вельмі прыгожа і трапна выказаўся апостол Павел. Кажа, бедны чалавек, хто вызваліць мяне з майго сапсаванага цела, бо я бачу дабро, хачу гэтага дабра, ўсё роўна раблю зло. Таму гэта прырода чалавека. Сапсаваная прырода. Сапсаваная, да. Вось тое, што адно з наступстваў граху, якое мы нясём на сабе, і мы гэта адчуваем, да, можа не заўсёды кажу, што звязаем гэта з духоўнымі рэчамі, мы маем слабасць нашай волі. Мы разумеем вельмі часта, што так, гэтага рабіць нельга, што гэта шкодна, толькі што замест таго, каб зрабіць нейкі высілак і адысці ад гэтага, не рабіць гэтага зла, мы вельмі часта пачынаем шукаць сабе апраўдання. А што найгоршае, што мы вельмі часта сёння спрабуем гэтую шкоду перавесці ў рад чагосьці дазволенага, добрага. Ну і вось мы, на жаль, сёння жывем у свеце, які тыя паняцці добра і зла проста змяняе месцамі. А гэтага ўжо рабіць, на жаль, нельга, бо з гэтага вынікае сапраўды вялікая шкода для чалавека, вялікая небяспека. Ну вось наступная запаведь з аднаго пункту погляду вельмі простая, з іншага я лічу, што адна з самых складанаў. Не забі. Ну, здаецца, што тут складанага? Ну, не забі. Але ёсць сітуацыі, вядома, што амаль з пачатку свайго існавання чалавецтва проста пагразла ў войнах сусветных, у войнах грамадзянскіх, што яшчэ больш страшна, калі братазабойства адбываецца. Вось як тут з грахом і запаведзю, вось гэтай супярэчнасць, калі людзі ідуць на вайну, здаецца, некаторыя са светлымі, ну, прыкрываюцца светлымі нейкімі помысламі, да, ну, можна далёка не хадзіць, там, напрыклад, возьмем тое, што было бліжэй, там, Вялікая Айчынная, Другая сусветная. Былі захопнікі, але таксама бок, які абараняецца, ён павінен забіваць, бо калі ты не заб'еш, заб'юць цябе і адбяруць у цябе ўсё.
Вось як тут з паняццем граху? Зло, яно, на жаль, заўсёды застаецца, ну не жаль, так яно ёсць, натура зла, яно заўсёды застаецца злом. Існуюць умовы, якія ў пэўнай ступені могуць абмежаваць маральную адказнасць гэтага зла. Ну і зноў ж, прычына ўзнікнення, ну, вядома, вось хрысціянстве тут тлумачыцца. І зноў ж, адно з наступстваў граху у тым, што мы не толькі страцілі сувязь з Богом, мы знішчылі адносіны паміж людзьмі. І такім першым забойствам, якое здзейснілася ў гісторыі чалавецтва, это было забойства Авеля Каіна. Вось. Гэта быў пачатак гісторыі войнаў чалавецтва. І калі разглядаць, канешне, вайна гэта, ну, у любым выпадку будзе злом. З тым, што калі я Ну, вайна гэта не можа быць увогуле ніколі светлым, гэта заўжды бруд, гразь і так. Але калі я вымушаны браць у ёй удзел, то тым не менш гэты прынцып не забівай, і я не магу яго адставіць, адкласці, што цяпер ён мяне ўжо не датычыць. Я, і калі ўзяць канкрэтную нейкую сітуацыю, вось зараз я іду бой, буду страляць у чалавека, я не раблю гэтага з ідэі проста забіць чалавека. І нават у часе баявых дзеянняў, калі па-за боем, калі альбо вораг паказвае, што ён кінуў зброю, што ён здаецца. У гэтым выпадку стрэліць у гэтага чалавека, так, гэта будзе ўжо забойствам, нават на вайне. У бяззбройнага. У бяззбройнага чалавека. Са зброяй у руках, тут мы не кажам пра забойства, як такое, мы кажам пра абарону. Абарону вышэйшых каштоўнасцяў, сваёй бацькаўшчыны, свайго народа, сваёй сям'і, урэшце рэшты бараніў таксама сваё жыццё. Таму не кажам пра забойства. І таму, калі гэта грэх, то ён заўсёды застанецца грахом. Ну, конечно, бой, вайна, гэта цяжка пазбегнуць сітуацыі, каб захаваць жыццё. Але я кажу, што вось гэтыя прынцыпы, яны дапамагаюць арыентавацца, і тут чалавек заўсёды павінен заставацца чалавекам у кожнай сітуацыі. А вось калі пры гэтым яшчэ мірнае насельніцтва неяк задзеяна, ну вось так адбываецца, што вайскоўцы, напрыклад, зрабілі штосьці, што паўдзе неяк, ну я не ведаю, ну хто-небудзь з мірнага насельніцтва, напрыклад, быў забіты, так? І вось вайскоўцы гэтага не хацелі. Гэта тое ж самае маральнае нейкае паслабленне, ці ўсё ж такі гэта нельга так ужо казаць? Трэба разглядаць канкрэтную сітуацыю. Канешне. Канкрэтную сітуацыю. У любым выпадку, паглядзіце, нават беручы пад увагу досвед войнаў, асабліва апошніх войнаў, супольнасць, сусветная супольнасць, яна выпрацоўвае пэўныя нормы вядзення нават вядзення вайны. Забараняецца пэўны від зброі, які нельга ўжываць зноў ж па тых маральных прынцыпах з таго, што яна вядзе. Наколькі гэта можа быць маральным увогуле ў межах вайны? Таму што гэта антымаральнае ў любым праяўленні. Вось менавіта. І таму тыя нормы, яны з чалавека, яны заўсёды павінны абавязваць. Бо заўсёды, тому што, ну, як глядзіць на гэта Бог? Нельга, канешне, у гэтым выпадку прыкрывацца вось тое, што ёсць, напэўна, вялікай шкодай, і Бог не дапускае, Бог сваю справядлівасць заўсёды вяртае, як было ў выпадку нацызму, што прыкрываліся імем Бога, што у імя Бога ідзем знішчаць, што Бог ёсць з намі. Бог паказвае, што якраз ён не ёсць з тымі, хто шукае гэтай вайны, хто ідзе насуперак гэтым запаведзям, хто знішчае людское жыццё. Але калі чалавек трапляе ў гэтую сітуацыю, ну то зноў ж гэтыя прынцыпы, яны абавязваюць нас ўсё ж такі бараніць гэтыя каштоўнасці, якія проста закладзены ў натуру чалавека. Ну вось мы, калі ўжо тут пра Робін Гуда, тут яшчэ адзін рэальны персанаж, які, ну сапраўды, ён вельмі папулярны быў у свой час, і дагэтуль там і вопратка з яго выявы, гэта Че Гевара, рэвалюцыянер. Вось як яго разглядаць? Ён герой, пакутнік, забойца, ці хто ён? Здаецца, таксама у чалавека былі абсалютна светлыя ідэалы. Але якім коштам гэта дасягалася? Вось як гэта? Ну, вы практычна адказалі на гэта пытанне, таму што, ну,
ідэі былі адныя, а метады былі зусім Тыя іншыя. самыя. Ну, просто праз гэтыя метады пацярпела много людзей, праз эту рэвалюцыю. Дарэчы, Че Гевара быў школьнікам у каталіцкай школе, выхаванак у каталіцкім асяроддзі выхоўваўся, але штосьці не так переключылася відавочна там дзесьці ў розуме. Вось паблытаўся, ён, наколькі памятаю, быў таксама і лекарам. Так, ён там даследаваў тыя хваробы, стараўся там аблегчыць лёс людзей, але скончылася ўсё трагічна, рэвалюцыянерам. І яго нават была шалёная ідэя, каб ідэю рэвалюцыі распаўсюдзіць на іншыя кантыненты. Так, ну, каб гэта было сусветнае. Сусветна. Вот это полымя ўзняць, а гэтым полымя ж згараць мільёны пазней. Вот шкода, што чалавек нібыта сам спрабаваў быць высакародным, але праз тое, што дапусціўшы такіх метадаў, гэтыя самыя метады ўсё сапсавалі. Усё сапсавалі. Поэтому варта нам памятаць пра свае карані, пра хрысціянства, пра Евангелие, пра гэтыя ідэі, каб яны намі кіравалі, каб яны рабілі і наша асабістае жыццё, і жыццё грамадства збудаваным і на гэтых прынцыпах. Бо калі мы будзем імкнуцца там і звяртаць увагу на некую прагу помсты, на некага забойства, сілавога такого метаду, сілавы метад, ён пашырае зло. Калі на зло адказваюць злом, то апостол Павел таксама ў лісце да рымлянаў вельмі ясна гаворыць, што зло тады павялічыцца. Это вось мы яшчэ на раство з гэтага пачыналі, ўсё працягваем гэту тэму на бясконцыя. Зло трэба перамагаць добром, толькі тады можна паставіць на ягонай дарозе некую перашкоду і валдарства добра будзе пашырацца. Вось, яшчэ... Чаму я толькі добавлю, што чаму важна мець усё ж такі эти духоўныя арыентыры. Памятаць, што жыццё чалавека не абмежаванае толькі вось нашым гэтым існаваннем тут у гэтым свеце. Мы толькі распачынаем наш шлях тут на этой зямлі у вечнасць, і вось да пытання, чаму нельга забіць чалавека. Творцам жыцця ёсць Бог, і Ён дае нам гэта жыццё, Ён ведае, калі гэтае жыццё ў гэтым свеце мае скончыцца, але Ён ведае, што гэтае жыццё не заканчваецца ў прынцыпе. І калі мы на тое, што робім у гэтым свеце, глядзім з перспектывы менавіта гэтай вечнасці, калі памятаем пра адказнасць, урэшце рэшт, не толькі тут перад іншым чалавекам, грамадствам, але перад Богам, перад сваім сумленнем. Вось вельмі важная рэч, што у нас сочыць за выкананнем гэтых нормаў Божых наша сумленне. Памятаючы пра гэта, нам будзе легчэй не перакрочыць пэўных сваіх паўнамоцтваў, пэўных нормаў у гэтым свеце, ну і ўсё ж такі застацца чалавекам. Гэта дапамагала б нам шмат у якіх сітуацыях проста іншым чынам вырашаць існуючыя нейкія недарэчнасці праблемы ў нашае жыцця. Яшчэ адзін грэх такі, ён, здаецца, у смяротных таксама гнеў, з якім часам бывае сутыкаешся амаль штодзённа. Напрыклад, самы лёгкі прыклад, сваркі ў чэргах. У паліклініку зараз здаем ПЦР-тэст. Шмат людзей, вялікія чэргі, усе спяшаюцца на працу. Хтосьці адпрасіўся, хтосьці проста хоча хутчэй, і, як звычайна бывае, я толькі спрасіць. І гэта параджае сваркі вельмі сур'ёзныя з абразамі, і гэта, разумееце, адзін а потым гэта ланцужковая рэакцыя пайшла на іншых, і пачынаецца ўжо чалавечае скончылася, і пачынаецца як нейкая зграя. То бок, адны становяцца на бок таго, і вось яна, міні-вайна ўжо у межах калідора перад кабінетам. А ў прынцыпе, чалавек зайшоў спрасіць, як спрасіць, мы ведаем, як гэта бывае, я толькі спрасіць хвілін на 40, па сутнасці... Не асуджай чалавека, ты не ведаеш, што ён... Можна скінуць грэх на таго чалавека, і гэта ён справакаваў, я жартую. Вось як тут, вось з гэтым, і вы ж разумееце, настрой сапсаваны з самай раніцы. Ты ўжо выйшаў, і ўсё, і ты ўжо гатовы. На ўсіх гэта... А потым ты пойдзеш у краму, у транспарт, домой прыйдзеш. І ўсё, і вось гэтае зло, яно пайшло і радуецца. Вось як з гэтым змагацца? Простая рэч. Мы павінны разумець, альбо умець адрозніць тое, што адбываецца на нашым узроўні чыста эмацыянальным,
І тут якраз тое, што мы перажываем, адчуваем у сабе, канешне, да, калі бачу, што хтосьці пачынае, скажем так, сябе неадпаведна паводзіць, да, это не толькі, натуральна, што это выклікае у нас абурэнне. Гэта натуральна. Это натуральная рэч. Всё. І Так. тут нельга казаць аб тым, што я адразу ўжо саграшыў у гэтым выпадку. Гэта эмоцыі. Але, як зноў жа на пачатку святога пісання, яшчэ да Каіна Бог казаў, што ты маеш над сваім грахом панаваць. Вось, трэба ведаць, што гэта яшчэ не грэх, але тое, што я зраблю з гэтымі эмоцыямі, да, калі падхаплю, да, іх на іх фале пачну дзейнічаць, дадаючы свае, скажем так, яшчэ акт волі, да, разбудоўваючы тое зло, якое ва мне нарадзілася, за гэта я ўжо бяру адказнасць, і гэта тады сапраўды вядзе ўжо да канфлікту. Вельмі добрая была заўвага, да, не асудзіць чалавека. Вось это яшчэ важная рэч, што ў кожнай сітуацыі мы не маем права судзіць чалавека як чалавека, але і гэта не будзе грахом. Мы маем права ацаніць, мы заўсёды пераважна так робім, і асудзіць учынак, паступак, факт. Калі ты зрабіў кепска, я не магу сказаць, што ты зрабіў добра. Вось. Але ёсць такая тонкая мяжа, якой мы не маем права пераходзіць, асуджаючы ўчынак, паступак чалавека, нейкі факт, я не маю права асудзіць самога чалавека. Ну, вось тыя абразы, які потым, калі ўжо аргументы скончыліся, і таму абсалютова трэба гэтага чалавека паставіць на месца, сказаць, што слухай, так рабіць, прабач, нельга, да, але не маю права казаць, што ты дурань, ідыёта і гэтак далей. У другім выпадку гэта ўжо асуджэнне. Так. І вось менавіта, што вядзе да эскалацыі гэтых, скажем так, канфліктнай сітуацыі, это менавіта тое, што вось гэтая абраза. Мы вычуваем, да, калі, напрыклад, мне казаць, што я нешта раблю не так, нечым памыляюся, окей, ўсё ў парадку, я слабы чалавек, да, я маю права на памылку. Але калі мне пачынаюць казаць, што я дурань, да, ідыёта, да, ні на што не патрэбны, гэта мяне ўжо чапляе, бо гэта неправда. Бог стварыў кожнага з нас добрым, з тым, што вось гэты грэх, да, ён сапсаваў маю натуру. Таму я, так як кожны чалавек, магу памыляцца. Вось калі мы гэта разумеем і гэтай мяжы не пераходзім, то ўсе гэтыя канфлікты будуць намнога лягчэй, скажем так, нейкі... Але тут трэба неяк устрымацца і зноў прыйсці да таго, з чаго мы пачыналі нараство, што нельга зло на зло. Яшчэ адна рэч важная таксама, бо памятаць, што нашы эмоцыі, мы іх нікуды не схаваем, не засунем пад дыван і скажам, што гэта не было. І таму нават на заканадаўчым узроўні ёсць пэўная адказнасць за учыненае зло, што нават на ўзроўні эмоцый мы павінны нейкім чынам адрэагаваць на гэта. Розныя спосабы, вядома, каб яны не былі таксама шкоднымі, бо, між іншым, скуль наша гэта праблема алкагалізму, найчасцей чалавек спрабуе заліць гэты алкаголь. Гэта не прыводзіць да добра, можна на нейкі час. На нейкі час, да, але гэта правакуе яшчэ горшую праблему. Але эмоцыі якім чынам падзяліцца з чалавекам. І тут, зноў ж, можа, існуе пэўная небяспека, што мы выказваем тое, што мы зараз адчуваем і маем на гэта права, але вельмі часта мы ідзем задалёка і пачынаем асуджаць ужо самога чалавека. Гэта адна з вялікіх праблемаў у грамадстве, думаю, можа, нават у кожным. Гэта плёткі. Ад чаго найбольш чалавек церпіць, і не трэба вайны, з гэтых плётак можна знішчыць чалавека. З чаго нібы проста слова, якое сказала, ўжо забойства. І гэта ўжо ў пэўным сэнсе забойства. Забойства чалавека, як не самога, як не фізічна, то вельмі часта забойства але невядома, што больш страшна. Яго добрага імя. Вось вам адказ на пытанне, што ёсць на першым месцы, духоўныя рэчы ці матэрыяльныя, напэўна, духоўныя. Калі дазволіце, могу падзяліцца такім метадам, который недавно для сябе адкрыў, як вырашаць, як супакоўваць канфлікты ў працоўным калектыве. Я рэдактар газеты каталіцкай, у нас там 10 чалавек працуе. І часам бывае так, што хтосьці супрацоўнікаў на другога там жаліцца, прыходзіць да мяне, а вось ён так сказаў, а ён патрабуе гэтага, а я ж такі вот добры. Я спрабаваў гэта ўсё вырашаць людскімі такімі метадамі, нейкія аргументы, нешта там даказваць. І ўсё роўна гэтыя скаргі паўтараліся. Аднойчы проста у мяне думка прыйшла такая ў галаву, думаю, я пачну цытаваць проста святое пісанне. І на нейкую скаргу я проста цытаваў словы Хрыста. Прабачайце, і будзе вам прабачана. Прабачайце,
Отче прабачым, бо не ведаюць, што робяць. І ведаеце, што вось гэты цытаты жывыя з Евангелія, яны просто імгненна ўлагоджваюць А сітуацыю. яны просто зразумелі, ну, это абсолютно не мэтазгодна пісаць. Ну, што пішаш, а ён нам цытатамі, ну, што? Цудоўнае вырашэнне, Я дарэчы. адносна сябе таксама, калі едзеш за рулем, допустим, хтосьці парушыў правіла руху, адразу хочацца там эмоцыі, Ну, там як же ж. пасігналіць, як... Да. Я сабе кажу, ну я ж каталіцкі святар, ну я ж мушу жыць з тым Евангеліем. І это таксама так ацверазаем вельмі моцна. Цікава. Адзін з- Трэба з сабой яшчэ раздруковачкі мець. Адзін з доказаў таго, што слова яно сапраўды жывое і дзейснае. Гэта Божае слово, яно мае ў сабе вось такую моц. Ну, зрэшты, яно і прыйшло ў гэты свет, каб знішчыць справу злога духа, да? Каб знішчыць гэтае зло, гэта канфлікты, якія існуюць паміж людзьмі. Вельмі добра. Ну, у нас ужо часу не шмат, і я думаю, што традыцыйна, канешне, вы ўжо віншавалі, але можна ўсё роўна яшчэ павіншаваць ужо нашых тэлегледачоў у нашым Гэта эфіры. ніколі не бывае зашмат, і таму Так. сапраўды хацелася б пажадаць, каб гэтае свята перамогі, перамогі добра над злом, перамогі жыцця над смерцю, каб гэтае свята мела адлюстраванне ў нашым жыцці, каб мы заўсёды памяталі, што канчатковы аргумент ён заўсёды знаходзіцца ў Божых руках. У руках Хрыста, які прайшоў праз гэтае жыццё, прайшоў праз выпрабаванні, праз цярпенні, праз крыж, праз смерць, але выйшаў пераможцам. Каб мы заўсёды памяталі, што, нягледзячы на нашы абмежаваныя слабыя людскія сілы, існуе сіла, якая заўсёды стаіць на нашым баку, сіла, якая хоча нас падтрымаць, якая хоча прывесці нас да перамогі, каб мы ў гэта проста паверылі. Каб мы праз гэта атрымалі супакой, радасць у сэрцы, да, да якой нас заклікае апостол Павел. Ну і само гэтае свята, это свята радасці, бо свята перамогі, бо свята свята ў воскресенні, вяртанне да жыцця, паўстанне са смерці, паўстанне з таго, што было знішчана злом, знішчана грахом. Няхай вось гэтая перамога адбудзецца перадусім у нашых сэрцах. Перамога добра, перамога любові, перамога справядлівасці. І гэтага ўсім вам сардэчна жадаю. Цудоўна, вось прыгожы вельмі фінал. Што я магу сказаць, што мы нават і палову не паспелі, не разгледзелі, але ў нас будзе яшчэ час сустрэцца на Раство дакладна. Я думаю, што мы працягнем глыбока лезці. Усіх са святам. Дзякуй вялікі, што знайшлі час. І ну, неяк я ўпэўнены, што атрымалася у нас цікавыя разважанні. Дзякуй. Ну, Ваня. зараз магу адказаць, што на аднаго чалавека ў чарзе будзе Спакайнейшы, да? Так, ужо не будзе больш. пачынацца гэты ланцужок. Напрыканцы будзе традыцыйны наш музычны нумар. Яшчэ раз усіх віншуем і пакуль пабачымся на Беларусь 4. Пакуль.